Доброго ранку! Усім салют! Рады вітать вас у нашым добраранку! Лесік, а што гэта Патап сёння так святочна апрануўся? Ой, Кася, мы што забыліся пра ягоны дзень нараджэння? Гэта дрэнна, вельмі дрэнна! Але ты ж разумнік, Лесік, прыдумай хуценька што-небудзь! Сябры, што ў вас там адбываецца? Чаму вы шэпчыцеся? Ну, давай, Лесіка, давай, выпраўляй становішча. Патап, мы шчыра цябе віншуем. Ты не падумай нічога дрэннага, Патапчык. Мы твае сапраўдныя сябры і ніколі б не забыліся пра твае свята. Проста так атрымалася, ну, разумееш, закруціліся. Ты ж праўда на нас не пакрыўдзіўся. А чаму я павінен на вас пакрыўдзіцца? І пра якое маё свята вы зараз гаворыце? Ну ты ж так урачыста апрануўся. Вось мы з Касяй вырашылі, што ў цябе сёння дзень нараджэння. А падарунак мы табе да вечара абавязкова прыдумаем. Дзень жа яшчэ толькі пачаўся. Ты не крыўдуй, Патапчык, добра? Ды не хвалюйцеся вы так. Мой дзень нараджэння не сёння. Я вас абавязкова папярэджу загадзя, каб вы паспелі падрыхтавацца. Дзякуй, Патап. Але чаму ты так святочна выглядаеш, калі не адзначаеш дзень нараджэння? Бо сёння сапраўды свята, але не толькі ў мяне. Усе дзеткі будуць выглядаць урачыста. Чакай, Патап. Сёння ж не дзень абароны дзяцей. Ён жа, здаецца, ў пачатку лета быў. Правильно, день обороны детей означается 1 червеня, а сегодня... Да что ж вы меня никак не дослухаете? Сегодня детки будут не только урочисто выглядать, але и постараются поводить себе выдатно, как порадовать своих мамышек, бо сегодня означается день матули. Ой, какое важное свято! Значит, треба повиншовать кожную-кожную матулю. А мы? А мы не падрыхтаваліся. Так, Лесік, нам трэба некалькі хвілін на падрыхтоўку. Уключай мультфільм. Сябры, сустрэнемся пасля прагляду і запрасіце да тэлевізору сваіх матуль. Пабеглі! Ну вось, мультик скончыўся, а мы паспелі толькі шарыкі падрыхтаваць. Што рабіць? Мы ж усіх матуль запрасілі да тэлевізараў. Пачакайце панікаваць, сябры. Зараз я худзенька патэлефаную сваёй маме. Яна нам абавязкова дапаможа, бо няма такіх сітуацый, з якіх яна не знайшла б выйсце. Чакайце. Не, просто так чакаць мы не будзем. Пачнём віншаваць матуль. І чым цікава? Кветкавым салютам. А што, не дрэнна ідэя? Думаю, усе мамы любяць кветкі, і ім прыемна будзе атрымаць ад нас такі падарунак. Дарагія матулі, для кожнай з вас у гонар свята самы прыгожы кветкавы дабраранкаўскі салют! Патапчык, ты якраз своечасова. Мы віншаванні пачалі, а ты працягвай. Табе ж мама параіла, як арыгінальна павіншаваць усіх матуль. Вядома, параіла. Дык пачынай! Па-першае, мама сказала, каб мы ў дабраранку пажадалі ўсім дзеткам быць заўсёды здаровымі і ў добрым настроі. Выдатненька! Сябры, будзьце заўсёды здаровымі і ў добрым настроі! Стоп! Патап, ты, напэўна, нешта пераблытаў! Мы ж матуль павінны віншаваць! Так, проста для любой матулі галоўны падарунак, калі яе дзіця здаровае і шчаслівае. Ой, якая правільная думка! Сябры! Усё зразумелі. Будьце здаровымі і вясёлымі. А яшчэ дадам ад сябе. Старайцеся быць разумнымі і паслухмянымі, каб матулі менш за вас хваляваліся. Бо вы, дзеткі, галоўнае ў жыцці ўсіх матуль. Так, для мамы вы самыя прыгожыя і разумныя. Самыя добрыя і таленавітыя. А яшчэ мама сказала, што ўсім мамам у свеце падабаецца, калі дзеткі іх абдымаюць і кажуць, як вельмі моцна любяць. Здорава, як! Сябры, ану абдыміце сваіх мам і скажыце, як моцна вы іх любіце. Ой, як ранальна ў вас гэта атрымалася. Вось мы і павіншавалі ўсіх мам са святам. А яшчэ, сябры, можаце прыгатаваць сваім матулям штосьці смачнае ці зрабіць нейкі сувенір сваімі рукамі. Але гэта не галоўнае.
правильно. Головное не забыть сказать своим мамам, как вы их любите. Хлопчики, а давайте еще подарим усім матулям цікавий добраранковский мультфильм. Правильно, Кася. Для матуль и, відомо, для всех наших глядачов мультфильм. Ура! Я знайшов цікавий і оригінальний подарунок для матуль. Сябри, для тих, хто тільки долучився до прогляду, нагадуємо, що сьогодні означається чудовне свято – День матулі. Тому, коли ви ще не підрихтувалися, подумайте, що можете подарити своїй любимій матулі. Ось і я знайшов, чим здивити і порадувати усіх матуль без виключення. Ха! І що ж ти таке знайшов? Глядіть і здивляйтеся. Ледяный посуд. Який посуд? Ледяный? Менавіта. Посуд зроблений з льоду. Ніколи про такі навіт не чула. А який він пригожий. Просто в очей не відвести. Окрамя пригожості, гэты посуд ще й вельми зручний. Цікаво. І чим? Як чим? По-перше, ледяный посуд не треба мить. Правильно, бо він просто растане. Ха, геніально. А по-другое, такий посуд чудовно охолоджує їжу. Значить, любимое многими мороженое можна подати у ледяным посуді? Ось усе здивяться. А ще у таких оригінальних талерочках вельми пригожа буде виглядати, ну, наприклад, садовина. Згодны. До того ж, ледяный посуд не так крыўдна будзе разбіць. А, гэта яшчэ чаму? Бо яго можна зрабіць сваімі рукамі. Такімі унікальнымі дэкаратыўнымі талеркамі з лёду можна ўпрыгожыць не толькі стол, але і двор ці балкон зімой. Правільна, у такі посуд можна насыпаць, напрыклад, зерня для птушак. Ха, будуць вельмі арыгінальныя кармушкі. Карацей кажучы, ледяны посуд гэта супер арыгінальна і незвычайна. Усё! Вырашено. Я хочу зрабіць такие талерочки. Разумник, гэта складана? Зусім не. У интернете можно отшукать подробязные инструкции. И что нам спотребится, каб зрабіць такий незвычайный посуд? Только кавалочки любой садовины ці гародніны, ягоды и кветки, якими вы збираетесь упрыгоживать талерки, а еще вода и морозильник. Гэта все знойдется. Дякуй, разумник. Я не здарма у тебе верила. Ты заўсёды отшукаешь, чем здивить и нас, и наших глядачей. Я стараюся. І заслуговуєш адпачынак. Тому уключаю усім, нам чарговы мультфільм. Будзем глядзець і адпачываць. Уключаю. Сябры, надышоў час развітвацца. Мы яшчэ раз з задавальненнем віншуем усіх матуль з іх цудоўным святам. Будьце заўсёды прыгожымі, вясёлымі и счастливыми. И глядите разом с детками нашу программу. Мы заусёды створаем глядачам добрый настрой. Делимся цікавой информацией. И показываем веселые мультфильмы. Лесик, у гонор свято уключи, калі ласка, еще один мультфильм. Ну, калі ласка. Добро, Кася, добро. Только давайте домолимся про нашу наступную сустречу. И она отбудется, як заусёды зранку. У нашим добраранку! І ще один цікавий мультфільм від нас!